У імя Отца и Сына и Духа Святого. Дорогие браты и сестры, у гэтую найсвятейшую ноч, калі Пан наш Езус Христус перайшоў ад смерці да жыцця, Касцёл кліча дзяцей сваіх рассеяных па ўсім свеце сабрацца на чуванні і малітву. Калі мы ушануем памяць Пасхі Пана, слухаючы яго слова і здзяйсняючы яго таямніцы, будзем мець надзею на ўдзел у яго перамозе над смерцю і жыццё разам з ім у Богу. Молімся. Божа, Ты праз Сына Свайго спаслаў верным агонь Тваёй славы. Асвяці гэты новы агонь. І праз гэтае пасхальнае святло запаліў нас жаданне неба, каб мы з чыстым сэрцам змаглі прыйсці да святла вечнага, праз Хрыста Пана нашага. Христус учора і сёння, пачатак і канец, альфа і омега. Яму належыць час і вечнасць. Яму хвала і валадарства праз усе векі вечныя. Амен. Праз свае святыя раны, слаўныя, няхай сцеражэ і ахоўвае нас Христус Пан. Амен. Святло Христа, які ў хвале ўваскрос, няхай разгоніць цемру нашых сэрцаў і думак.
Святло Христова. Дякуєм Пану Богу. Святло Христова. Дякуєм Пану Богу. Святло Христова. Дякуєм Пану Богу. Стоячи і тримаючи запаленные свечки, приймаємо повне радості обвящення Пасхи, дзеля хвали і прославлення Єсуса Христа Воскрослого. Пан Бог вел свой народ праз пустыню до зямлі, абяцанай праз кіраўніцтва слупа з агню. Усе мы з дня святого Хросту пілігримуем да валадарства небеснага шляхам, які асвятляе нам Христос. Хто ідзе за ім, той не загіне ў цемры. Узрадуйтеся ўжо хоры анёла ў небе. Узрадуйтеся, Божыя слуги. Няхай званы абвяшчаюць збаўленне, бо на карысць вялікага валадара перамога. Весяліся і зямля, апрамененая узнёслым бляскам, бо асвяціў цябе промень спрадвечнага валадара. Цэлы свет няхай адчуе, што вызваліўся ад цемры. Узрадуйся, касцёле, наша маці, аздоблены зянем іскрыстага святла. І няхай гучным спевам напоўніцца гэтая
святыня. А вас прошу, браты наимилейшие, что захопляетесь ясностью святого полымя, каб разом со мною призывали милосердность усемогутного Бога. Няхай же той, кто без моих заслугов учинил мяне своим слугою, наполнить мяне святлом, каб змог я узнести хвалу этой свечцы. Пан з вами. Твоим угору серце. Узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна і справядліва ўсім сэрцам, розумам і пабожным спевам праслаўляць нябачнага Бога, Айца Всемагутнага, і Сына Яго адзінароднага, Езуса Христа. Ён справядливому Айцу заплатил за долг Адама и своей кровью знищил запис стародавней вины. Это и есть тыя пасхальныя святы, падчас якіх забіваюць сапраўднае ягнятка, і яго крывёю асвячаюцца дамы вернікаў. Гэта тая ноч, у якую ты вывеў з Егіпту наших прайцов, сынов Израилевых, и по сухим дне перавёў праз Чырвонае мора. Гэта тая ноч, якая святлом вогненнага слупа грахов рассеяла цемру. А сёння гэтая ноч усіх веруючых у Хрыста на ўсёй зямлі вызваляе ад даўніх правінаў і змроку граху, вяртае ласку і злучае ў супольнасць святых. Гэта тая ноч, у якую Христос, разорвавши путы смерти, пераможцам выходзіць з падземных нетраў. Нічога б мы не атрымалі з дару жыцця, калі б не прыйшло збаўленне. О, якая ж дзівосная для нас твоя ласка! О, якая невымоўная любоў! Каб адкупіць слугаў, ты аддаў сына. О, сапраўды абавязковым
był grzech Adama, bo Jego zgładziła śmierć Chrysta. O, szczęśliwa ja wina, jakую zniszczył taki wielki Odkupiciel. O, сапраўды благословленая ночь, бо толькі яна была годнаю ведаць час і гадзіну, у якую Христос паўстаў з мёртвых. Гэта тая ноч, аб якой напісана, і ноч як дзень будзе яснай, а таксама ноч маё святло і мая раскоша. Святасць гэтай ночы праганяе злосць, змывае правіны і вяртае ласку упаўшым, а засмучаным радасць. Знішчае ненавісць, яднае узгодзе і скарае зямныя улады. У гэтую ноч поўную ласкі прымі, святы Ойче, вечаровую ахвяру праслаўлення, якую табе складае святы касцёл, урачыста ахвяруючы рукамі сваіх слугаў гэтую свечку, плён працы пчалінага рою. Мы ўжо ведаем значэнне гэтага васковага светача, які на ўшанаванне Бога запальвае яркі пломень. Хоць ён надае частку свайго святла, аднак жа застаецца нязменным і нічога не губляе. Бо жывіцца воскам, які дала працавітая пчала, каб утварыць гэтую каштоўную паходню. О, сапраўды благаслаўленая ноч, у якую злучаецца зямное з нябесным, а справы боскія з людскімі. Таму просім Цябе, Пане, каб светач, што на хвалу імя Твайго ахвяраваны, нястомна палымнеў, рассейваючы цемру гэтай ночы, і прыняты Табою як прыемны водар, няхай злучыцца са святлом нябесным. Няхай жа ён палымнее аж да світання, пакуль не ўзыдзе сапраўднае сонца, Езус Христус, Твой Сын з мёртвых паўсталы, які асвяціў род людскі сваёю яснасцю, і з Табою жыве і валадарыць на векі вечныя.
Amen. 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 Тушим свечки. Дорогие браты и сестры, урочисто распачаўшы пасхальную вігілію, со спокойным сердцем послухаем Слово Божие. Разважаем, як у минулые часы Бог збавіў народ свой и нарэшце паслаў нам свайго Сына, як Откупителя. Молимся, каб Бог завершыў пасхальную справу збаўлення и привёў нас до полного откупления. Читання книги Быцця. На пачатку стварыў Бог неба і зямлю. І сказаў Бог: «Учынім чалавека паводле нашага вобразу і нашага падабенства. Няхай пануе над рыбамі марскімі, над птаствам нябесным, над жывёламі, над усёю зямлёю і над усялякім паўзуном, што поўзае па зямлі. І стварыў Бог чалавека паводле свайго вобразу, паводле Божага вобразу стварыў яго, стварыў мужчыну і жанчыну. І благаславіў іх Бог і сказаў ім: «Пладзіцеся і размнажайцеся, напаўняйце зямлю і валодайце ёю. Пануйце над рыбамі марскімі, над птаствам нябесным і над усімі жывымі істотамі, якія рухаюцца па зямлі». І сказаў Бог: «Вось я даю вам усялякую траву, што расчавае насенне па ўсёй зямлі, і усялякае дрэва, плод якога расчавае насенне, каб яны былі вам на спажытак. А ўсім жывым істотам на зямлі і усялякаму нябеснаму птацтву, і ўсяму, што поўзае па зямлі і мае ў сабе дыханне жыцця, я даю на спажытак усялякую зеляніну». І так сталася. І ўбачыў Бог усё, што стварыў, і было яно вельмі добрым. Гэта Слово Божае. Дякуємо Пану Богу. Nie stąpi duch Twój i odnowi ziemię. Nie stąpi duch Twój i odnowi ziemię. Błogosław dusza moja Pana. O Boże mój Panie, Ty jesteś bardzo wielki. Odziany w majestat i piękno, światłem okryty jak płaszczem. Nie stąpi duch Twój i odnowi ziemię. Umocniłeś ziemię w jej podstawach, nie zachwie się na wieki wieków. Jak szatą okryłeś je wielką głębią, ponad górami stanęły wody. Nie stąpi duch Twój i odnowi ziemię. Ty zdroje kierujesz do strumieni, co pośród gór się sączą. Nad nimi mieszka ptactwo niebieskie i śpiewa wśród gałęzi. Niech stąpi duch Twój i odnowi ziemię. Z Twoich komnat nawadniasz góry,
owocem Twych dzieł syci się ziemia. Każesz rosnąć trawie dla bydła i roślinom być człowiekowi służyły. Niech stąpi duch Twój i odnowi ziemię. Jak liczne są dzieła Twe, Panie, Tyś wszystko mądrze uczynił. Ziemia jest pełna Twych stworzeń. Błogosław dusza moja Pana. Niech stąpi duch Twój i odnowi ziemię. Молимся. Усемогутный вечный Боже, дивосный Ты во всех Твоих справах. Ученика подкупленный Тобою народ зразумеў, наколькі цудоўнай была справа стварэння на пачатку, і яшчэ цудоўнейшай справа адкуплення ў поўні часу, калі як пасхальнае ягнё быў ахвяраваны за нас Езус Христус, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Amen. Читання книги Зыходу. У тыя дні сказаў пан Майсею: «Чаму ты усклікаеш да мяне? Скажы сынам Ізраіля, няхай выходзяць, а ты падымі кій свой і працягні руку сваю да мора і падзялі яго. І пойдуць сыны Ізраіля сярод мора па сушы. Я ж зраблю жорсткім сэрца егіпцян, каб пайшлі яны услед за імі. І пакажу славу маю на фараоне і ўсім войску ягоным, на калясніцах і вершніках ягоных. І даведаюцца егіпцяне, што я пан, калі пакажу славу маю на фараоне і ўсім войску ягоным, на калясніцах і вершніках ягоных». І зрушыўся анёл Божы, які ішоў перад войскам Ізраіля, і пайшоў ззаду іх, а разам з ім і слуп воблачны перасунуўся спераду назад. Стаў паміж войскам егіпецкім і войскам ізраільскім. І была хмара цёмная для адных і асвятляла ноч другім так, што не маглі ўсю ноч падысці адзін да аднаго. І калі Майсей працягнуў руку да мора, пан гнаў мора моцным усходнім ветрам усю ноч і ператварыў у сушу, і разлілася вада. І пайшлі сыны Ізраіля праз сярэдзіну мора па сушы. Вада была для іх сцяною з правага і з левага боку. І пагналіся егіпцяне, і ўвайшла за імі ў сярэдзіну мора уся конніца фараона, калясніцы і вершнікі ягоныя. І вось, на світанні пан паглядзеў на войска егіпцян са слупа вогненнага і воблачнага і прывёў у замяшанне войска іхняе. І падвярнуў колы калясніцаў, што ім цяжка было рухацца. Казалі егіпцяне: «Уцякайме ад Ізраіля, бо пан ваюе за іх супраць егіпцян». І сказаў пан Майсею: «Працягні руку сваю да мора, каб павярнуліся воды да егіпцян на калясніцы і вершнікаў іхніх». І калі Майсей працягнуў руку да мора, на самым світанні яго вярнулася яно на сваё месца, і бегла вада насустрач егіпцянам, якія ўцякалі, і патапіў іх пан сярод хваляў. І вярнулася вада,
і накрыла калясніцы і вершнікаў усяго войска фараона, якое ўвайшло за імі ў мора, і не засталося ніводнага з іх. А сыны Ізраіля прайшлі па сушы сярод мора, і вада стаяла каля іх сцяною з левага і з правага боку. І ў той дзень вызваліў пан Ізраіль з рук егіпецкіх. І ўбачылі ізраільцяне мёртвых егіпцян на беразе мора. Убачылі моцную руку, якую пан узняў супраць егіпцян. Спалохаўся народ пана і паверыў пану і Майсею, слузе ягонаму. Тады Майсей і сыны Ізраіля заспявалі песню пану. Спяваю пану, бо ён узвысіўся. Спяваю пану, бо ён узвысіўся. Спяваю пану, бо ён узвысіўся, коня вершніка яго скінуў у мора. Пан моя сіла і моя песня, ён стаў маім збаўленнем. Ён мой Бог, яго праслаўляю. Ён Бог айца майго, узвялічу яго. Спяваю пану, бо ён узвысіўся. Пан магутны у барацьбе, яго імя ўсемагутны. Калясніцы фараона і яго войска ён кінуў у мора. Лепшыя ваяры ягоныя патанулі ў чырвоным моры. Спяваю пану, бо ён узвысіўся. Бездань іх праглынула, яны сышлі ў глыбіні. Правіца твая, пане, праслаўлена моцаю. Правіца твая, пане, перамагла ворага. Спяваю пану, бо ён узвысіўся. Ты вывеў народ свой і пасадзіў яго на гары спадчыны сваёй, на месцы, якое ўчыніў сваім жыллём, пане. У святыні пана, якую узвялі твае рукі, пан валадар навекі і назаўсёды. Спяваю пану, бо ён узвысіўся. Молимся. Боже, Ты ў светле новага запавету раскрыў нам сэнс старадаўных цудаў. Мора чырвонае — гэта правобраз хроснай купелі, а люд, вызвалены з няволі, гэта выява таямніцы хрысціянскага народа. Учыні, каб усе людзі праз веру, здабыўшы годнасць абранага народа, былі адроджаныя Святым Духам праз Хрыста Пана нашага. Амен. Читання книги пророка Исаии. Так кажа Пан. Сасмаглые, усе ідзіце да водаў, і вы, якія не маеце срэбра, ідзіце. Ідзіце, купляйце без срэбра,
и без платы за вино и молоко. Навошта вы адважваеце срэбра за тое, што не ёсць хлебам, а працу сваю за тое, чым нельга насыціцца? Слухайце уважліва мяне і спажывайце дабро, і няхай душа вашая нацешыцца тукам. Схіліце вуха сваё і прыйдзіце да мяне, паслухайце, і жыць будзе душа ваша. І дам вам запавет вечны, нязменныя ласкі для Давіда. Вось я учыніў яго для народаў сведкам, правадыром і настаўнікам для народаў. Вось ты паклічаш народ, якога не ведаў, і народы, якія не ведалі цябе, пабягуць да цябе, дзеля Пана Бога твайго і святога Ізраэля, бо Ён уславіў цябе. Шукайце Пана, пакуль Ён дазваляе знайсці сябе. Клічце Яго, пакуль Ён блізка. Няхай бязбожны пакіне шлях свой, а чалавек беззаконны свае намеры. Няхай вернецца да Пана, і Ён змілуецца над ім, да Бога нашага, бо Ён шчодры на прабачэнне. Бо мае думкі – гэта не вашыя думкі, і вашыя шляхі – не мае шляхі, кажа Пан. Бо як нябёсы узвышаюцца над зямлёю, так шляхі мае над шляхамі вашымі, і думкі мае над думкамі вашымі. Падобна, як дождж і снег падае з неба і туды не вяртаецца, але поіць зямлю і робіць яе ўрадлівай, і яна родзіць і прыносіць плён сейбіту і хлеб для таго, хто есць, так і слова маё, якое выходзіць з вуснаў маіх, не вернецца да мяне без плёну, пакуль не споўніць тое, што я хацеў, і з поспехам дасягне таго, дзеля чаго я паслаў яго. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Będziecie czerpać ze zdrojów zbawienia. Będziecie czerpać ze zdrojów zbawienia. Oto Bóg jest moim zbawieniem. Będę miał ufność i bać się nie będę, bo Pan jest moją mocą i pieśnią. On stał się dla mnie zbawieniem. Będziecie czerpać ze zdrojów zbawienia. Wy zaś z weselem czerpać będziecie wodę ze zdrojów zbawienia. Chwalcie Pana, wzywajcie Jego imienia. Będziecie czerpać ze zdrojów zbawienia. Dajcie poznać Jego dzieła między narodami. Przypominajcie, że wspaniałe jest imię Jego. Śpiewajcie Panu, bo uczynił wzniosłe rzeczy. Niech to będzie wiadome po całej ziemi. Będziecie czerpać ze zdrojów zbawienia.
Молимся. Усемогутный вечный Боже, одиная надея свету, Ты устнами пророков обвестил таемницы, что сполняются сёння. Умацуй ласкаво прагнение Твоего народа, бо только дякуючи Твоему натхнению, узрастают цноты Твоих верных. Праз Христа Пана нашего. Amen. Хвала на вышинях Богу. А на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету. Прими моление наше, який сядешь праворучайца, змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, за Духом Святым ухвале Бога Отца. Амен. Молимся. Боже, Ты осветляешь гэтую найсвятейшую ночь славою з мертвых паўстання Пана, оживи у Твоим костеле Дух Божьего сыновства, каб подновленные телом и душою мы отдано Тебе служили. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живей володарицю едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Урачыста адспявалі гімн «Хвала на вышынях Богу». Быў пераходам ад старога да новага запавету. Прадказанае становіцца рэальнасцю. Святы Павел прыпамінае нам, што пасхальная таямніца Хрыста рэалізуецца праз хрост у кожным з нас. У Христе мы распачалі новае жыццё, ужо распачалося новае наше ўваскрашэнне, як выраз удзячнасці і радасці пасля чытання з новага запавету заспяваем велікоднае «Алілюя». Гэта вокліч радасці і прывітання ў воскрослага Пана, які жыве і прысутнічае сярод нас. Читання послання святого апостола Павла до римлянаў. Браты, ці ж не ведаеце, што ўсе мы, ахрышчаныя ў Езуса Христа, у смерць ягоную ахрысціліся? Дык вось, мы, пахаваныя з ім хрышчэннем у смерць, каб як Христос уваскрос з мёртвых дзеля славы Айца, так і нам хадзіць у абноўленым жыцці. Бо калі мы, паяднаныя з ім падабенствам смерці ягонай, то павінны быць паяднаныя і падабенствам у васкрасенне, ведаючы, што былы наш чалавек укрыжаваны з ім для таго,
каб было знішчана грэшнае цела, каб нам не быць ужо нявольнікамі граху, бо той, хто памёр, вызваліўся ад граху. Калі ж мы памерлі з Христом, то верым, што і жыць будзем з ім, ведаючы, што Христус, уваскросшы з мёртвых, ужо не памірае. Смерць ужо не мае над ім улады, бо тое, што ён памёр, дык памёр раз і назаўсёды для граху, а што жыве, дык жыве дзеля Бога. Так і вы лічыце сябе мёртвымі для граху, а жывымі для Бога у Христе Езусе. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Хвалите Пана, бо Он добрый, бо навеки милосердность Ягоная. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Нехай скаже Израиль, навеки милосердность Ягоная. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Правица Пана узнялася высоко, правица Пана проявила силу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Не помру, але жить буду и обвещать справы Пана. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Камень, откинутый будовниками, стал головою в угла. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Пан учинив гэта, і дивная но в очах наших. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Пан з вами. И с духом твоим.
Читание Святого Евангелия поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. Калі мінула субота, на світанні першага дня тыдня прыйшла Марыя Магдалена і другая Марыя паглядзець магілу. І вось стаўся вялікі землятрус, бо анёл Пана, які сышоў з неба, падышоў, адсунуў камень і сеў на ім. Выгляд жа ягоны быў як маланка, і адзенне ягонае было белае, як снег. Ад страху перад ім задрыжэлі вартаўнікі і сталі як мёртвыя. Анёл жа, прамаўляючы да жанчын, сказаў: «Не бойцеся, бо ведаю, што вы шукаеце Езуса укрыжаванага. Няма яго тут. Ён уваскрос, як сказаў. Падыдзіце, паглядзіце на месца, дзе быў пакладзены, ды ідзіце хутчэй. Скажыце вучням ягоным, што ён уваскрос з мёртвых, і вось апярэджвае вас у Галілеі. Там яго убачыце. Гэта я сказаў вам». І хутка, адышоўшы ад магілы са страхам і вялікай радасцю, пабеглі паведаміць вучням ягоным. І вось Езус, выйшаўшы ім насустрач, сказаў: «Вітайце». Яны ж, падышоўшы, абнялі ногі ягоныя і пакланіліся яму. Тады кажа ім Езус: «Не бойцеся, ідзіце, паведаміце братам маім, каб ішлі ў Галілею, там мяне ўбачаць». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Уміловані у Христі Пану, дорогі браты і сёстры, вельмі багатая сённяшняя літургія на тое, што мы перажываем. І таму так пробач перад гэтай урачыстасцю заахвочваў нас, каб мы ў асаблівы спосаб удзялілі ўвагу менавіта гэтай літургіі вігіліі пасхальнай. Дарагія, на пачатку хацеў бы, каб мы разам з вамі так задумаліся, што сённяшняя літургія нам прапануе. Калі мы ўдзельнічаем у святой імшы ў такую звычайную нядзелю, мы маем літургію слова, маем літургію Еўхарыстыі. Сёння на пачатку, калі мы сабраліся тут разам у святыні, была літургія святла. Калі быў асвечаны агонь на вуліцы, калі мы ў большасці выйшлі з касцёла, каб таксама разам супольна быць сведкамі гэтай літургіі, і пазней, калі уносіўся пасхал сюды, у касцёл, мы чулі тое, што святло Хрыста. Гэтыя словы, якія спяваў д'якан. Што Езус з'яўляецца святлом. І можа, хтосьці свядома, хтосьці менш свядома, але мы паўтаралі ўсе гучна: «Дзякуем Пану Богу». Дарагія, і хацеў бы нашу увагу звярнуць на тое, што вось гэтае святло, святло Божае, святло Хрыста спадарожнічае кожнаму з нас праз усё наша хрысціянскае жыццё. Сёння, на жаль, мы не будзем мець хросту дзяцей альбо хросту дарослых людзей, таму што ніхто не быў жадаючы, каб ахрысціць у гэтую вігілію пасхальную. Але, дарагія, калі быў бы хрост,
але калі мы будзем таксама аднаўляць тое ж абяцанне хросту, мы таксама будзем запальваць нашыя свечкі ад пасхала. І калі адбываецца хрост, свечка, якую пазней даецца бацькам і бацькам хросным, запальваецца ад пасхала. Вось гэты сімвал святла. І, дарагія, яшчэ на што хацеў бы звярнуць увагу, што гэтая свечка запальвана, прысутнічае пры кожным пахаванні. Што чалавек таксама адыходзіць з гэтага свету і пасхал гарыць. Пры нашым нараджэнні для Бога, пры нашым хросце і калі адбываецца таксама пахаванне. Пазней, праз некалькі хвілін, таксама скажу вось гэтую думку, як мы, як хрысціяне, задумваемся, як мы таксама паступаем, як мы ўспрымаем пахаванне. Але, дарагія, вось літургія святла, якая сёння ёсць у гэтую вігілію. Цяпер мы пачулі літургію Слова Божия. І зараз вернемся таксама да гэтых слоў, якія мы пачулі, каб трошки так задумацца над імі, таксама паразважаць. Але літургія слова павінна нас узбагаціць, і таксама павінны мы быць свядомыя, што Бог прамаўляе да нас, да кожнага з нас. І сённяшняя літургія слова вельмі багатая, таму што яна нам гаворыць аб адкупленні чалавека. Ад моманту стварэння аж да моманту адкуплення. Вось гэта гісторыя збаўлення. Дарагія, пасля літургіі слова, што чакае нас наперадзе, гэта літургія хросту. Як узгадаў, сёння, на жаль, не маем дзяцей да хрышчэння, не маем таксама дарослых людзей да хрышчэння, але мы, як супольнасць касцёла, паўсюдна касцёла павінны таксама радавацца, бо чытаў у навінах тое, што, напрыклад, у Францыі больш чым 20 000 дарослых людзей у гэтую ноч прыме хрост. Это людзі, якія не былі ахрышчаны ў дзяцінстве. Людзі, якія самастойна падрыхтаваліся, прыйшлі і захацелі на працягу цэлага года падрыхтавацца да хросту. Але нашу увагу хацеў бы звярнуць на тое, калі мы будзем прымаць удзел у гэтай літургіі хроста, будуць да нас скіровацца пытанні. На гэтае пытанне, калі былі мы малымі, адказвалі нашыя бацькі і хросныя. Гаварылі, што адракаемся, вызнаем веру. Сёння на гэтае пытанне мы адкажам самыя, кожны з нас. І, дарагія, хацеў бы, каб гэты адказ таксама быў свядомы. І вось, каб мы адказвалі не так супольна, што выракаемся зла, але я выракаюся зла. Я асабіста. Ці верыш таксама ў Бога? Не верым, але я веру. Вось гэта вельмі важна, на што мы павінны таксама звярнуць нашу увагу. І літургія Еўхарыстыі. Тут не буду таксама затрымоўвацца над гэтым, таму што калі хто прымаў удзел у Вялікі Чацверг, у асаблівы спосаб мы разважалі, чым з'яўляецца Еўхарыстыя для веруючага чалавека. Што Бог застаўся разам з намі. Што Бог прыходзіць да нас у святой камуніі. І, дарагія, цяпер я хацеў бы, каб мы акунуліся вось у моц Божага Слова, якое мы пачулі. Дарагія, мы пачулі ў першым чытанні гаворку пра тое, як Бог стварае свет. Другое чытанне, якое мы чулі, таксама як народ выходзіць з няволі
егіпецкай. І, дарагія, калі мы так задумаемся над гэтымі словамі Божымі, якія мы пачулі, мы зробім такі ўнёсак, што Бог менавіта ў гэтых сітуацыях дзейнічае. Бог дзейнічае. Пазней, калі мы трэцяе чытанне чулі, кніга прарокаў, мы чуем аб тым, што Бог гаворыць. І, дарагія, вось на пачатку гэта Бог дзейнічае, пазней Бог таксама гаворыць. Вельмі важная думка яшчэ тое, што Бог аб'яўляецца праз учынкі і праз слова, праз сваё слова. Калі мы задумаемся над сваім жыццём, мы падыходзім да справы, дарагія, вельмі часта інакш. Мы многа гаворым, але мала робім. Многа слоў у нашым жыцці, але мала таго, што мы выконваем у нашым жыцці. Святое Пісанне нам гаворыць аб тым, што наша вера нараджаецца з нашых учынкаў, з маіх учынкаў. Дарагія, першае чытанне таксама нам гаварыла, як Бог стварае гэты свет, і Бог стварыў кожнага з нас таксама ў гэтым свеце з любові. Бог тады сатварыў свет, але Бог цяпер таксама дзейнічае ў гэтым свеце. Бо мы, людзі 21 стагоддзя, і цяпер таксама ёсць эвалюцыя ў гэтым свеце, нараджаюцца таксама людзі, дзякуючы бацькам і дзякуючы таксама Пану Богу. І Бог вось менавіта паказвае сваю любоў у тым, што дзейнічае ў гэтым свеце. І, дарагія, вельмі такая важная думка, як мы вельмі часта, мы, якія з'яўляемся стварэннем Божым, хочам абмануць нашага Тварца. Бог, які стварыў нас. Нашымі учынкамі, нашымі таксама дзеяннямі. Вельмі часта, не маючы нават для яго часу, мы думаем, што мы мудрэйшыя за нашага Тварца. Што чалавек мудрэйшы за Бога, які стварыў яго. Дарагія, пазней вось другое чытанне, гэта выйсце вось гэтай няволі егіпецкай. Вось гэты знак, вось гэты цуд, калі Бог воды разводзіць па адной старане і па другой, і праходзяць народ выбраны па сухім дне мора. Але што важнае, хацеў бы я сказаць, вось якая думка нараджаецца, слухаючы гэты тэкст Святога Пісання, што можна выйсці з Егіпту, але Егіпет з нас можа не выйсці. Так гэта было і з народам выбраным. Яны прайшлі, пазней мы чулі вось гэты псальм хвалы, але таксама і ў іхім жыцці была радасць таго, што людзі загінулі, што егіпцяне загінулі, што чалавек загінуў. Яны радаваліся. Дарагія, не паступілі так, як трэба. І пазней вось гэты, калі мы чытаем Святое Пісанне, іх момант ачышчэння праз 40 гадоў. Яны маглі вельмі быстра прайсці гэтую зямлю, але трэба, каб яны ачысціліся, каб памярло тое старое пакаленне, якое вельмі часта таксама ўзгадвала тое, што як было ў Егіпце. Таму што не хацелі яны глядзець уперад, але вельмі часта вярталіся сваімі думкамі назад. Не хацелі ісці ўперад, але вярталіся назад, узгадваючы, хоць, можа, і было
нам дрэнна, таму што былі ў няволі, былі рабамі, але прынамсі мелі якуюсьці кашу з'есці. Дарагія, вось гэтая думка, што можна выйсці з Егіпту, але Егіпет з цябе можа не выйсці. І яшчэ хацеў бы нашу ўвагу звярнуць на Евангелие, якое мы пачулі, бо так можна разважаць над кожным чытаннем, якое сёння было прачытана і вельмі доўга, але Евангелие, якое нам гаворыць аб тым, што Езус уваскрос. Вось гэты пусты гроб. Але што важнае, што анёл гаворыць, няма яго тут, ён уваскрос, як сказаў. Дарагія, анёл вось гэтым жанчынам прапануе, каб яны сваімі думкамі вярнуліся да слоў Езуса, бо Езус гаварыў пра ўваскрасенне. Вярнуліся да слова. Каб уверавалі ў гэтае слова, не тое, што пусты гроб убачылі, але уверавалі ў слова Божае, у слова Езуса. Дарагія, таксама калісьці пачуў такую думку вось пра пусты гроб, што многія, не многія, але напэўна некаторыя з вас таксама былі ў святой землі і былі там, дзе гроб пана Езуса. І вось гэта кардынал гаварыў, кардынал Рыс, дарэчы, гаварыў пра тое, што ён сам бачыў, кажа, як многія людзі ўваходзяць туды ў гэтую святыню, назад выходзяць, але яны не перамяняюцца. Яны таксама захоўваюцца, як і да гэтага моманту. Дарагія, тое, што мы убачым пусты гроб, ён нас не пераменіць. Пераменіць тое, што Езус нам гаворыць, вось яго слова, якое павінна перамяняць, і слова, у якое мы павінны увераваць. І тое, што Езус гаворыць, калі спатыкае жанчын вось гэтых, ідзіце да Галілеі для сваіх апосталаў, там мяне вы убачыце. Што гэта азначае пайсці да Галілеі? Калі мы ўзгадаем вось гэтыя стороны Галілеі, там усё пачалося для апосталаў. Там Езус іх паклікаў. Там яны выразілі згоду пайсці за ім. І сёння ў Слове Божым Езус уваскрослы гаворыць для іх, што ідзіце да Галілеі, там вы мяне ўбачыце, там спаткаецеся са мной. Гэтае слово прапановвае таксама і нам вярнуцца да нашай Галілеі ў нашым жыцці. Дарагія, якая гэта можа быць Галілея? Гэта наш хрост, гэта наша камунія, гэта наша бежмаванне, гэта сакрамент сужаства таксама. Тады, калі мы з чыстым сэрцам прыступалі да гэтых сакраментаў, калі наша вера была светлая, і сёння Езус таксама прапануе нам вярнуцца туды нашымі думкамі, каб спаткацца разам з ім. Таму, мілаваныя ў Хрысце Пану, няхай гэтае слово, якое мы чуем у гэты вечар, у гэтую святую ноч, нам дапамагае ў нашай веры. Амен. Распачынаецца трэцяя частка літургіі Вігіліі Пасхальнай, літургія хросту. Вада з'яўляецца істотным элементам, неабходным для жыцця. Таму яна з'яўляецца таксама знакам, распачынаючым Божае жыццё у чалавеку ў сакраменце хросту. Тэалагічны сэнс знаку вады найлепш тлумачыць нам малітва падчас асвячэння вады для хросту. Таму хрост і аднаўленне абяцанняў хросту займае значнае месца ў літургіі пасхальнай начы. Менавіта гэты сакрамент найглыбей уключае нас у пасхальную таямніцу Хрыста. А таксама падчас гэтай літургіі мы адновім нашы абяцанні хросту.
Наймилейшая покорна просім усімагутнага Бога Айца, каб спаслаў сваю ласку на гэту ваду, а тых, хто будзе ў ёй адроджаны, прыняў у Хрысце як сваіх усыноўленых дзяцей. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Chryste eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Kyrie eleison. Святая Мария, Матерь Божия, Молися за нас, Святый Михале, молися за нас, святые ангелы Божия, а молитесь за нас, святые нехрестителю, молися за нас, святый Юзефе, молися за нас, святые Петра и Павле, молитесь за нас, святый Андрею, молися за нас, святый Яне, молися за нас, святая Мария Магдалена, молися за нас, святый Стефане, молися за нас, святый Игнациус Антиохии, молися за нас, святый Лауренцию, молися за нас, святая Перпетуа и Фелицита, молитесь за нас, святая Агнешка, молися за нас, святый Григорию, молися за нас, святый Августине, молися за нас, святый Атаназию, молися за нас, святый Базилю, молися за нас, святый Мартине, молися за нас, святый Бенедикте, молися за нас, святые Франтишку и Доминику, молитесь за нас, святый Франтишку Ксаверию, молися за нас, святый Яне Мария Вяней, молися за нас, святая Катерина Сиенская, молися за нас, святая Тереза от Иисуса, молися за нас, усе святые Божия, молитесь за нас. будь до нас литостивы, Вибав нас, Пане, от усяго злого, вибав нас, Пане, от усялякого греху, вибав нас, Пане, от смерти вечной, вибав нас, Пане, раз Твое утеловление, вибав нас, Пане, раз Твою смертью воскресение, вибав нас, Пане, раз послание Духа Святого, вибав нас, Пане, мы грешные Тебе просим, вислухай нас, Пане, ка посвятил Твоею ласкою гэтую воду для отраджения сынов и дочок Твоих Тебе просим. вислухай нас, Пане. Иисус
Сыне Бога Живого, Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Христе, почуй нас. Христе, почуй нас. Христе, вислухай нас. Христе, выслухай нас. Божа нябачнай моцай, Ты здзяйсняеш незвычайныя рэчы праз сакраментальныя знакі на працягу гісторыі збаўлення. Ты падрыхтаваў ваду Табою створаную, каб яна выяўляла ласку святога Хросту. На пачатку свету Твой дух узносіўся над водамі, каб ужо тады вада атрымала моц асвячэння. Бо нават у водах патопу Ты даў нам вобраз адраджэння, бо тая самая стыхія паклала канец заганам і дала пачатак цнотам. Божа, Ты ўчыніў, што сыны Абрагама прайшлі па сухім дне Чырвонага мора, каб народ, вызвалены з няволі фараона, стаў вобразам будучай супольнасці ахрышчаных. Божа, Твой сын, ахрышчаны Янам Хрысціцелем у водах Ярдану, быў намашчаны Духам Святым, а калі вісеў на крыжы, з яго боку пралілася кроў і вада. Пасля свайго з мёртвых паўстання ён наказаў вучням: «Ідзіце і навучайце ўсе народы, хрысцячы іх у імя Айца і Сына і Духа Святога. Узглянь на свой касцёл і пажадаю ім адкрыць крыніцу святога Хросту. Няхай гэтая вада праз Духа Святога атрымае ласку Твайго адзінароднага Сына, каб чалавек, які створаны на Тваё падабенства і праз сакрамент Хросту абмыты з бруду усялякіх грахоў, адрадзіўся з вады і Духа Святога для новага жыцця дзіцяці Божага». Просім Цябе, Пане, няхай праз Сына Твайго на гэту ваду сыйдзе моц Духа Святога, каб усе, хто праз хрост пахаваны разам з Христом у смерць, з ім таксама і паўсталі да новага жыцця, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Благаславіце крыніцы Пана, хваліце і ўзвялічвайце Яго навекі. Мы ўжо аднавілі ў сабе ласку святога Хросту, праз які мы уваскрэслі ў Хрысце да новага жыцця. Цяпер уваскрослы Пан запрашае нас на сваю пасхальную вячэру, якая з'яўляецца цэнтрам літургіі вігіліі пасхальнай. У сакраментальны спосаб у гэтай ахвяры выконваецца пераход Хрыста з смерці да жыцця, удзельнікамі якога мы таксама з'яўляемся. Рыхтуючыся да гэтага моманту, адкрыем нашыя сэрцы і на алтары зложым усе нашыя перапрашэнні, просьбы, падзякі, з якімі мы прыйшлі на спатканне са з мёртвых паўсталым Хрыстом. Напоўненыя радасцю складаем Богу Айцу падзяку за дар уваскрасення Хрыста і нашага з ім удзелу праз хрост і Еўхарыстыю.
перадаем адны і адным. Дарагія браты і сёстры, праз пасхальную таямніцу мы ў сакраманце хросту былі пахаваныя з Христом у смерць, каб разам з ім увайсці ў новае жыццё. Таму, скончыўшы 40-дзённы пост, адновім абяцанні святога хросту, у якіх мы калісьці выракаліся злога духа і яго справаў, і паабяцалі служыць Богу у святым каталіцкім касцёле. Таму я пытаю кожнага з вас: ці выракаешся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Выракаюся. Ці выракаешся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Выракаюся. Ці выракаешся сатаны, галоўнай прычыны граху? Выракаюся. Ці верыш у Бога Айца Усемагутнага, стварыцеля неба і зямлі? Ці верыш у Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыш у Духа Святога, святы каталіцкі касцёл, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Усемагутны Бог Айцец, Пана нашага, Езуса Хрыста, які адрадзіў вас з вады і Духа Святога і адпусціў нам грахі, няхай сваёй ласкаю захавае нас на жыццё вечнае у Езусе Хрысце, Пану нашым. О Христе наш Пanie, przez Twe zmartwychwstanie, daj nam z grzechów powstać, laskę Twoją dostać. Alleluja. Wysławiajmy Pana, bo jest dobry, bo na wieki miłosierdzie Jego. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. O Chryste nasz Panie, przez Twe zmartwychwstanie, daj nam z grzechów powstać, laskę Twoją dostać. Alleluja. У гэту святую ноч, калі Христос перайшоў ад смерці да жыцця, молімся да Айца Нябеснага. Молімся за святы касцёл, каб ён сведчыў у свеце пра жывога, уваскрослага Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за новаахрышчаных, каб яны ўсё глыбей пазнавалі Хрыста і былі да Яго падобныя. Цябе просім.
Молімся за нашу айчыну, каб яна захоўвала хрысціянскія традыцыі. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за памерлых, асабліва за памерлага Руслана Наврузова, Павла Лаврова і памерлых сям'і Борткавіч. Няхай усемагутны Бог прыме іх у валадарства нябеснае. Цябе просім. Выслухай нас. Молімся аб здароўі, Божым благаслаўленні, апекі Маці Божай для Пятра Гаштольд. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсю нашу парафіяльную супольнасць, каб уваскрослы Хрыстус заўсёды нам благаслаўляў і трымаў нас у сваёй апецы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб узмацнялася наша вера ў змёртвых паўстанне і пакліканне да нябеснай хвалы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа бясконцай дабрыні, Ты ў гэтую ноч дазваляеш нам успамінаць уваскрашэнне Твайго Сына і памножваеш у нас дары Тваёй любові. Выканай просьбы, якія мы, грэшнікі, прыносім Табе, і падтрымай нас на дарогах веры. Праз Хрыста, Пана нашага. Amen. Nie zna śmierci Pan żywota, chociaż przeszedł przez jej wrota. Rozerwała grobu pęta, ręka święta, alleluja. Rozerwała grobu pęta, ręka święta, alleluja. Twój Adamie duch stracony, okup ludzki dokończony, w idziesz niebo szczęśliwymi, dziećmi Twymi, alleluja. W idziesz niebo szczęśliwymi, dziećmi Twymi, alleluja. Próżna skaże grób strzeżecie, już go tutaj nie znajdziecie. Stał przeniknął skalne mury, Bóg natury, alleluja. Stał przeniknął skalne mury, Bóg natury, alleluja. Teraz on na ludzkie plemię i na milą patrzy ziemię, która drogo dziś przybrana kosztem Pana, alleluja. Która drogo dziś przybrana kosztem Pana, alleluja. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Niechaj Pan Bóg przyjmie ofiarę z rąk Twoich na прославление i chwalu imię swojego, a tak samo na korzyść nam i всему Kościołu Świętemu. Просім Цябе, Пане, прымі малітвы і дары Твайго народа. Учыні, каб гэтая ахвяра, якая бярэ пачатак у пасхальнай таямніцы, была для нас задаткам вечнага збаўлення. Праз Хрыста, Пана нашага. Amen. Пан з вами. I z duchem Twoim. Угору серце. Uznosим ich do Pana. Подякуєм Пану Богу нашому. Godna это и справедливо.
Сапраўды годна гэта і справядліва слушна і збаўлена. Каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, асабліва ў гэтую ноч больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу. Калі Христус быў ахвяраваны, як наша Пасха, бо Ён сапраўдная ягнё, і сваёю смерцю перамог нашую смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе ім хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Христа, дзейсную моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам, у найсвяцейшую ноч, з мёртвых паўстання Пана нашага Езуса Христа, праз Яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскрешение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў небаўшэсце і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла
і прымі яго як ахвяру, якой ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Он сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі. Найперш з Найсвяцейшай Паннай, Богородицей Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўлення. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі. Са слугой Тваім папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О, добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх. Нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто у ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету. Міласціва прымі у валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста Пана нашага, праз якога адроджваеш свет усялякамі дабротамі. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Просим Отца Небесного, каб отпустил нам грахи и заховал нас от усякого злога. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усялякага неспокою, чакали спаўнення шчаслівай надеи и прыйсця збаўцы нашага Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костёла Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей волей дарыць яго супокоем и едностью, які живеш и валадарыш на веки вечные. Амен. Супокой Пана, няхай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божию,
Божий, які береш на себе грахи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, які береш на себе грахи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, які береш на себе грахи світу, одари нас упокоєм. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру яго. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Б'ють звани, бицям співають, всім народам обвіщають, що воскрес Христос. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Б'ють так гучно і бадьора, в серцях робиться весела, Пан наш знов живе. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Єсус збавця у Божій славі крочить сьогодні разом з нами, перемогши смерть. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Обудися, край наш родний, у гэтый день святый погодный, как хвалить Христа. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слезы с твару вытирайте, прогоняйте сердца у грех. Песни радостно спевайте, хай учить веселый смех. У воскрес Пан над панами, и Он живее
Zwycięzca śmierci, piekła i szatana, wychodzi z grobu dnia trzeciego z rana. Naród niewierny trwoży się, przestrasza na cud Jonasza. Ziemia się trzęsie, straż się grobu miesza, anioł zstępuje, niewiasty pociesza. Patrzcie, tak mówi, grób ten próżny został, Pan z martwych powstał. Alleluja. Patrzcie, tak mówi, grób ten próżny został, Pan z martwych powstał. Alleluja. Ustąpcie od nas smutki i rozchwale, gdy Pan Zbawiciel triumfuje w chwale. Ojcu swojemu już uczynił zadość, nam niesie radość. Alleluja. Ojcu swojemu już uczynił zadość, nam niesie radość. Alleluja. Wstał Pan Chrystus z martwych mynie. Alleluja, alleluja. Dla człowieka mizernego. Alleluja, alleluja. Nie żałował życia swego. Alleluja,
Молимся. Милосердный Боже, наполни нас духом Твоей любови, и у бясконцей Твоей добрыни май ласку з'яднаць усіх, кого Ты узмацніў пасхальным сакраментам, праз Христа Пана нашага. Мои дорогие, на гэтым наша пасхальная літургічная цэлебрацыя сёння скончыцца. Згодна з мясцовым звычаем, так як зрана жанчыны пайшлі да гробу Пана, каб убачыць гэты адсунуты камень, убачыць пусты гроб, мы таксама заўтра на світанні а гадзіне 6:30 раніцай пойдзем урачыстай рэзуррэкцыйнай працэсіі, каб абвясціць усяму свету пад бой званоў, што Христос уваскрос. Праз хвіліну атрымаем урачыстае благаслаўленне. Таксама пасля благаслаўлення ксёндз дыякан яшчэ асвеціць святочныя стравы, калі хтосьці з сабой мае. Маеце? Нема? Ёсць. Вось. І пасля асвячэння страваў на велікодны стол будзе адноўлена адарацыя пры гробе Пана. Фактычна пры пустым гробе, дзе мы будзем трываць да раніцы. Там яшчэ крыху ёсць свабодных мест, не на ўсе гадзіны запісаліся, таму сардэчна запрашаю якосці лучыцца да гэтай адарацыі, да трывання пры гробе Пана. Вядома, што гэта заўсёды складана, цяжка, але гэта такі адзін дзень на працягу усяго літургічнага года, але гэта найважнейшы дзень. Всіх шчыра віншую з уваскрашэннем Пана. Жадаю, каб гэтае ўваскрашэнне адбылося таксама ў нашым жыцці. Цяпер прыміце Божае благаслаўленне. Сённяшнюю пасхальную урачыстасць няхай благаславіць вас Бог усемагутны і міласціва захавае ад грахоўных спакусаў. Амен. Бог, які праз уваскрасенне свайго адзінароднага Сына адрадзіў вас да вечнага жыцця, няхай напоўніць вас духоўнымі дарамі. Амен. Бог, які пасля дзён мукі Пана напоўніў вас велікоднаю радасцю, няхай дапаможа вам дайсці да радасці вечнай. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амен. Ідзіце ў супакоі Христа. Аллилуйя, аллилуйя. Дякуємо Пану Богу, аллилуйя, аллилуйя. А вы ставили?